Вітаю спадарства, у эфіры Белсат Зум, з вами Юлія Лабанова. Запрашаю на абмеркаванне галоўных тэмаў дня. І сёння ў нас. Беларусь і Расія ратыфікавалі ўзаемную дамову аб гарантыях бяспекі. Дакумент, сярод іншага, датычыць ядравай зброі і размяшчэння на нашай тэрыторыі расійскіх вайсковых аб'ектаў. Чаго чакаць? Без гарантыяў бяспекі для Украіны, аднак на партнёрскіх умовах для прыбыткаў. Кіеў і Вашынгтон узгаднілі ўмову аб прыродных рэсурсах. Замест старой хрушчоўкі ў горадзе жытло ў сельскай мясцовасці. Якія змены можа прынесці новая канцэпцыя жыллёвай палітыкі ў Беларусі? Савет Рэспублікі Беларусі ратыфікаваў дамову з Расіяй аб гарантыях бяспекі ў межах гэтак званай саюзнай дзяржавы. Дакумент, сярод іншага, дазваляе Крамлю ствараць вайсковыя аб'екты на тэрыторыі нашай краіны, размяшчаць у нас ядравую зброю, прыходзіць на дапамогу ў выпадку пагрозы канстытуцыйнаму ладу. Акрамя таго, закон абавязвае Расію і Беларусь супольна забяспечваць абарону суверэнітэту і незалежнасці. То бок напад на адную з краінаў будуць разглядаць як агрэсію адразу супраць дзвюх. Падтрымліваць адзін аднаго Лукашенко і Пуцін збіраюцца ўсімі дапушчальнымі міжнародным правам спосабамі ды сродкамі, у тым ліку з выкарыстаннем ядравай зброі. Дамова аб гарантыях бяспекі ратыфікаваная таксама расійскімі дзярждумай і Саветам Федэрацыі. Расійскія чыноўнікі адзначаюць яе абарончы характар, маўляў, пагадненне не скіраванае супраць іншых дзяржаваў. Абмяркуем тэму з Вадзімам Кабанчуком, прадстаўніком аб'яднанага пераходнага кабінету па нацыянальнай бяспецы і абароне. Вітаю, спадар Вадзім. Дамова аб гарантыях бяспекі ў межах саюзнай дзяржавы. Ці гэты дакумент сапраўды ўзмацняе, як прадугледжваецца, бяспеку, абароненасць Беларусі, нашу незалежнасць, тэрытарыяльную цэласнасць? Ну, тут меркаванне, з якого боку ён узмацняе і каму бяспеку. Асабіста дыктатару можа быць на нейкі непрацяглы час. Але для ўсёй краіны, для Беларуси, для беларускага народа гэта, на мою думку, наадварот, толькі дадае пагроз і дадае сапраўдны фактор небяспекі. Таму што размяшчэнне вайсковых баз подразумевае накапленне нейкага патэнцыялу ў выглядзе жывой сілы, выглядзе ўзбраення ў вайсковай тэхнікі. Все мы ведаем, што в нашем рэгіёне ідзе вайна, якая яшчэ не спыняецца. Адпаведна, украінскі бок, і не толькі украінскі, добра памятае падзеі 22-го года, калі замест абяцанняў пра мір, добрасуседства паехалі калоны на Кіеў. Я скажу адразу, што у меня няма ніякіх сумневаў, што гэтыя аб'екты, калі яны з'явяцца на тэрыторыі Беларусі, яны будуць адразу ўзяты на прыцэл збройнымі сіламі ўкраіны. Таму што небяспека в рэгіёне захоўваецца. І небяспека, на жаль, скажем так, Лукашенко ўвесь час хацеў стаць донарам бяспекі і про то, што казала его МЗС. А по факту мы бачым адваротную з'яву, што яны становяцца донарам дэстабілізацыі, калі можна так выразіцца. Ці гэтая дамова павялічвае рызыку, небяспеку ўцягвання Беларусі ў вайну наўпроставую, бо прадугледжаная магчымасць прыцягнення беларускіх грамадзянаў да вайны ў выпадку, калі гэта пагражае тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі. Ці разглядаеце вы такі варыянт? Ну, па-першае, узгадаем, чым скончылись вайсковыя ўчэнні, якія былі абвешчаны на тэрыторыі Беларусі ў 22-м годзе. Яны скончылись уварваннем в Украіну. Режим Лукашэнкі пасля гэтага некалькі разоў спрабаваў атрымаць нейкі свой там профіт ад гэтай вайны. Напрыклад, ці пра прадстаўленне пляцоўкі для перамоў в якасці Беларусі. Ці калі была зерновая угода з Украінай, там таксама разглядалось пытанне про то, што частка гэтага украінскага зерна павінна была ісці транзітам праз Беларусь, я так разумею, на балтійскія порты. Так вось, дзеянні Расійскай Федэрацыі былі такімі, што ў паветраную прастору Беларусі заходзіў летак узброеных сіл Расійскай Федэрацыі, які нанасіў удар па Украіне. Такім чынам гэта было прароблена некалькі разоў. Такім чынам
все любые угоды и все любые там запэўнівання режима про яго міралюбства, яны не каштуюць нічога. Таму што рэжым Лукашэнкі распісаўся ў тым, што ён не кантралюе ўласную тэрыторыю, з яго ўласнай тэрыторыі адбываюцца атакі ў бок трэцяй дзяржавы. Таксама існуе перманентная пагроза в выглядзе атак нелегальнай іміграцыі в бок іншых краін, Польшы, Літвы і гэтак далей. Застаецца таксама пытанне, вось вы некалькі разоў згадывалі вучэнне сумеснае, і ў верасні плануецца новы захад 2025. Пры такой заангажаванасці Беларусі, рэжыму Лукашэнкі, пры тым, што беларускія прадпрыемствы таксама наладзілі вытворчасць на патрэбы расійскага ВПК, навошта Пуціну пры гэтай заангажаванасці гарантыі бяспекі ад Беларусі? Ну, мы разумеем, што гэта такая гульня в адзін бок. Весь профіт ад гэтай угоды атрымлівае Расійская Федэрацыя, безумоўна. Яна, нагадаю, бліжэйшую гісторыю, в 2014 годзе Расія мала сваю базу в Крыму, і менавіта з гэтай базы пачаўся захоп Крыма вайсковы. Вы памятаеце гісторыю з вежлівымі этими зелеными чалавечкамі, которая з гэтых падзей фактычна пачалась вайна, якая ідзе ўжо 11 год в Украине. Размещение таких баз на территории Беларуси, безумовно, выгодно только Путину, Российской Федерации. Я кажу, на короткотерминовый период, магчыма, гэта задавальняе беларускага дыктатара, хотя я у гэтым не упэўнены. Мне здаецца, вот якраз ён больш боится Россию и Путина, чем там краіны Захада, ну, про которые ён дакладна ведае і упэўнены, што яны его атакаваць не будуць. А чаму, на вашу думку, тады Лукашенко пагадзіўся на гэтую угоду? Ці ён не меў магчымасці адмовіцца, або ў яго былі нейкія свае зацікаўленасці, той жа арэшнік, які ён неаднаразова выпрашваў у Пуціна? Гэта вынік ягонай 30-гадовай палітыкі. Ён, карыстаючись яго вырасам, готов был на коленях ползти в Россию. Вот ён туды прыполз. І ён, на жаль, поставил полную палітычную, эканамічную і зараз уже вайсковую залежнасць Беларусі, зрабіў беларусаў закладнікамі сваей такой вар'яцкай палітыкі. Як яшчэ можна, калі вяртацца да дамовы аб гарантыях бяспекі Расіі і Беларусі, як яшчэ гэту дамову можна трактаваць, бо там уключаны момант аб пагрозах канстытуцыйнаму ладу, ці можа Лукашенко неяк выкарыстоўваць гэты аспект дзеля падаўлення пратэстаў, выкарыстоўваючы, напрыклад, расійскую армію? Ну, сама наяўнасць расійскай арміі, яна уже гаворыць про тое, што пратэсты в Беларусі малаверагодныя. Гэта як, напрыклад, мы можам зараз Беларусь параўнаць з акупаванай, напрыклад, там Херсоншчынай, так? Ну, ці бачым мы зараз там некія пратэсты проукраінскіх людзей? Ну, это просто немагчыма. Калі мы гаворым про Беларусь, сітуацыя вельмі нагадвае акупаваныя украінскія тэрыторыі. Ну, гэты фактор, так, ён узмацняе менавіта мілітарную кампаненту. Это на вайсковай мове дазваляе праецыраваць сілу на Украіну і на краіны Европы. Таму, як бы, фактор напружанасці ён будзе прысутнічаць увесь час, пакуль эта сітуацыя не будзе зменена. Ці не апынецца так, што Пуцін выкарыстае тэрыторыю Беларусі ў якасці такога суцяшальнага прызу ў выпадку прайгранай вайны? Як вы бачыце, ці будзе яшчэ магчымасць вызваліць тэрыторыю пры падзенні рэжыму Лукашэнкі? На сённяшні час я не бачу прызнакаў заканчэння вайны в Украіне. Калі украінская армія будзе ў стане павярнуць фронт на ўсход і пачаць адціскаць ворага на свои кордоны 91-го года, про то, что украинцы заявляют высшее палітычнае кіраўніцтва, то у российской армии уже не будет ни сил, ни аргументов бараніць и беларускі режим. Калі у Украины не будет такой моцы, ці будзе самый там, скажем, горшы вариант фактично прымуса Украины до капитуляции, до подписания неких угод,
которое ей невыгодно, то белорусский режим с опорой на Кремль будет трыматься и далее. Таксама хацела з вами такой момант удакладніць, бо супольнасць чыгуначнікаў Беларусі заявіла пра фармаванне эшелонаў, якія перабросваюць вайсковую тэхніку і вайскоўцаў у дастаткова вялікіх маштабах. Ці варта тут непакоіцца, або гэта звязана з традыцыйнай праверкай боегатоўнасці, якую ўжо ладзяць дастаткова працяглы час у Беларусі? Сведчанне пра небяспеку будзе нарастаць тады, калі мы пабачым фармаванне ударнага кулака. Для гэтага на тэрыторыі Беларусі павінны быць сканцэнтраваны дзесяткі тысяч вайсковаслужбоўцаў і баявая тэхніка. Пакуль што гэтага няма, таму як бы зараз занадта не аларміраваў. Але гэта пагроза, она будзе перманентна стаяць для краін рэгіёна, так як чыгуначныя шляхі гэта такі максімальны хуткі варыянт для накаплення і разгартання баявой ударнай групоўкі в Беларусі. Яны правялі мадэрнізацыю чыгуначных шляхоў. Я ведаю, што праводзілись мерапрыемствы для прыняцця, скажем так, такого бесперепынного транзиту, калі это будзе трэба менавіта для вайсковых патрэб. Былі спущены директивы на беларускую чыгунку, яна там уніфіцыравала пэўныя рэчы з расійскай чыгункай, і яны зрабілі все, каб зараз, калі што, гэты шлях запрацаваў в таком надзвычайным рэжыме. Рэновацыя па шляху Расіі, знос хрушчовак у кепскім стане і перасяленне гараджанаў у вёскі. Гэткія сярод іншага змены могуць зазнаць беларусы. Міністэрства архітэктуры і будаўніцтва распрацоўвае канцэпцыю жыллёвай палітыкі да 2030 года. Ідэя палягае ў тым, каб будаваць менш кватэраў у буйных гарадах, аддаючы прыярытэт гарадам-спадарожнікам. Паводле чыноўнікаў, гэта дапаможа вярнуць кадры ў сельскую мясцовасць. Больш навінаў у нашым аглядзе. Пра падрабязнасці інцыдэнту, які адбыўся каля вёскі Малажын яшчэ 1 лютага, цяпер даведалася выданне «Флагшток». Паводле сведкаў, дрон упаў за мясцовай піларамай. На месца прыбылі і сапёры, і іншыя сілавікі, якія ў выніку і звезлі дрон у невядомым кірунку. Мясцовыя ўлады здарэння не каментуюць. Крыніцы «Флагштоку» сведчаць, расійскія дроны не першы раз прылятаюць над вёскай Малажын. Долар США зноў патаннеў у Беларусі. Па выніках гандляванняў на беларускай валютна-фондавай біржы адразу на 3 капейкі. Цяпер курс складае 3 беларускія рублі 14 копеек за 1 долар. 4 копейкі страціў таксама еўра, на 1 копейку патанеў кітайскі юань. Расійскі ж рубель умацаваўся на 2 копейкі. Беларусы пачалі часцей звяртацца ў камісію для вяртання. Гэтак сцвярджае генеральны пракурор Лукашэнкі Андрэй Швед. Агулам ад грамадзянаў нібыта паступіў 241 зварот, 30 далі станоўчы адказ. Вярнуліся ў краіну 20 асобаў. Что касается обстоятельств возвращения на родину, условия пребывания за рубежом, как ранее анонсировалось, мы просим всех, кто возвращается, чтобы они, кто желает, рассказали правду о том, как им там жилось за рубежом, какое отношение реально к белорусам. Паводле Шведа ў камісію звяртаюцца не толькі вымушаныя эмігранты, але і іхныя бацькі, якія засталіся ў краіне. Праваабаронцы папярэджваюць пра небяспеку вяртання ў Беларусь праз камісію Шведа. Украінскія дэсантнікі вызвалілі стратэгічна важны пасёлак Котліна, што пад Пакроўскам. Паводле прэс-службы 25-й асобнай паветрана-дэсантнай брыгады ЗСУ, замацаванне расейцаў у гэтым населеным пункце дазволіла б ворагу выйсці на трасу Пакроўск-Дняпро, а гэта стварыла б небяспеку для украінскай вайсковай лагістыкі. У Маскве невядомыя зламыснікі падпалілі дзверы саліста гурта Би-2 Ягора Бортніка, вядомага пад псеўданімам Лёва. Побач з дзвярыма на сцяне наляпілі паперу з надпісам «Прывітанне ворагу і здрадніку ад піяніста». Днямі ў тэлефоннай размове з пранкерамі Ягор Бортнікаў заявіў, што ён штомесяц накіроўвае украінскай арміі 5000 еўраў, агулам жа пералічыў суму 100 000 еўраў. У выніку запіс гэтай размовы, а таксама адрас кватэры саліста Би-2 выклалі ў адкрыты доступ. Па
Паводле выдання Financial Times, Украіна і ЗША узгаднілі умовы пагаднення датычнага карысных выкапняў. У Киеве быццам бы ўжо гатовыя падпісаць адпаведны дакумент. Гэта стала магчымым пасля таго, як амерыканскі бок перастаў патрабаваць права на атрыманне 500 мільярдаў долараў ад здабычы рэдказямельных рэсурсаў ва ўкраіне. Крыніцы Financial Times кажуць, што цяпер пагадненне выглядае як спосаб пашырэння стасункаў Украіны і ЗША, у тым ліку для ўмацавання перспектываў Украіны пасля вайны. Што ж да дэталяў, канчатковая версія дакументу прадугледжвае стварэнне фонду, у які Украіна будзе накіроўваць 50% прыбыткаў ад будучай манетызацыі карысных выкапняў. У сваю чаргу гэты фонд будзе інвеставаць сродкі ва ўкраінскія праекты. Абмяркуем гэтую тэму з Антонам Пянькоўскім, амерыканістам і дарадцам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Вітаю вас, спадар Антон. Як вы ацэньваеце умовы фінальнай угоды паміж Украінай і ЗША? Ну, перш за ўсё, тут патрэбна акрэсліць, што мы не можам казаць, што гэта сапраўды фінальная дамова, таму што мы яшчэ не бачылі подпісаў. І гэты дакумент можа яшчэ крышачку змяніцца, а ў такіх вельмі глобальных працэсах пэўныя нават вельмі маленькія фармулёвачкі могуць мець нават вырашальнае значэнне. Таму я лічу, што той дакумент і тая дамова, якая ёсць на сёння, яна сапраўды можа з'явіцца падставай спыненню вагню ва ўкраіне і хуткага міру, спынення гэтай вайны ўвогуле. Цікава, што ва ўгодзе не прапісаныя гарантыі бяспекі, на якіх раней настойвала Украіна. Чаму, аднак, Владзімір Зеленскі, на вашу думку, даў на яе згоду? Можа быць разлік на тое, што, як вы згадвалі раней, гарантыі бяспекі яшчэ можна будзе дамагчыся даціснуць Трампа? Так, я мяркую, што нават у самы апошні момант нейкія фармулёўкі гэтага дакумента могуць змяніцца, і пэўныя гарантыі бяспекі у сэнсе мілітарным там могуць з'явіцца. Але ж увогуле гэтае пагадненне прадугледжвае эканамічнае супрацоўніцтва са Злучанымі Штатамі, што можа, так кажучы, ускосна спрыяць умацаванню абароназдольнасці ўкраіны. Дадатковыя рэсурсы, якія мусіць атрымаць Украіна у выніку гэтага пагаднення, яны могуць быць накіраваны на мадэрнізацыю ўзброеных сіл і паляпшэнне інфраструктуры бяспекі. Таму ж нават без афіцыйных гарантый гэтае пагадненне можа значна паспрыяць бяспецы Украіны і у будучыні гарантаваць мір у нашай суседняй краіне. Гарантаваць мір у будучыні, аднак ці азначае гэта, што ужо цяпер на гэты момант Украіна можа разлічваць на тое, што сама будзе на лініі фронта даваць гэты ўзровень бяспекі, які трэба ў змаганні з ворагам? Бо ўсё ж такі гэта такі разлік на доўгатэрміновую перспектыву, і цяпер без дапамогі саюзнікаў не абысціся. Ну, сапраўды, мы бачым за ўсе 3 гады вайны, што Украіна не мае там і інфраструктурных магчымасцяў, і фондавых, каб супрацьстаяць расійскай агрэсіі. Ўсё ж такі мы бачылі, што ўвесь свет мусіў падтрымліваць Украіну, каб яна эфектыўна змагалася з ворагам. Але ж тут важна падкрэсліць, што калі мы хутка чакаем пэўныя інвестыцыі ў інфраструктуру на украінскай зямлі, я маю на ўвазе менавіта амерыканскія інвестыцыі, мы можам зразумець, што Расія сапраўды не будзе неяк атакаваць гэтую інфраструктуру, а калі мы кажам пра гэтыя выкапы, пра рэдкія мінералы на тэрыторыі Украіны, гэта патрабуе вельмі шмат інфраструктурнага і узмацнення і аднаўлення. Тут можам нагадаць, што нават той же алюміній, як кажуць, гэта матэрыялізаваная электрычнасць, то бок для вырабу алюмінія патрабуецца там вельмі вялікія
патрэбы электрычнасці. Вось таму я лічу, што прысутнасць амерыканскіх інвестыцый яна гарантуе тое, што Расія нават на сённяшні дзень можа неяк паасцярожыцца ад працягу нападу на пэўныя часткі Украіны. Трамп хацеў кампенсаваць выдаткі ЗША на абарону Украіны, разлічваў першапачаткова на 500 мільярдаў долараў ад здабычы карысных выкапняў. Цяпер, наколькі гэтая умова, угода для яго выгодная? Вельмі цікавае пытанне, перш за ўсё, з пункту гледжання, як ён падлічыў вось гэтыя 500 мільярдаў, таму што там у розных яго выступах там было і 350, і 500, там лічбы неяк адрозніваліся. Я мяркую, што вось гэтыя лічбы яны адрозніваліся па увогуле, калі амерыканскі ўрад глядзеў на розныя гады падтрымкі Украіны, ці то было з 14-го года, ці там з нейкага іншага, і ўвогуле ці там улічвалася вайсковая падтрымка альбо менавіта гуманітарная. Канешне, амерыканскі ўрад зараз настойвае, і Дональд Трамп асабіста, яго каманда вельмі шмат разоў падкрэслівалі, што параўноўваючы з пагадненнямі з еўрапейскім звязам, амерыканская дапамога была незваротнай, то бок амерыканцы не разлічвалі на нейкі зварот гэтых сродкаў, і зараз Дональд Трамп такім чынам хоча неяк змяніць пагадненні, якія былі нават там 10 год таму. Вось, і неяк запрасіць ад амерыканскага боку вось гэтыя грошы назад. Я мяркую, што зараз мы назіраем вельмі глобальны эканамічны працэс, які можна акрэсліць адначасова як рэал-палітик і рэал-эканамік. Вось Дональд Трамп, як бізнесовец, хоча ўсё, да чаго ён дакранаецца, превратіць у золата, і я мяркую, што амерыканскі ўрад разлічвае на тое, што Злучаныя Штаты будуць атрымліваць вельмі значныя сродкі вось ад тых інвестыцый ва Украіну. І, канешне, без амерыканскай інфраструктурнай дапамогі, без тэхналагічнай дапамогі, увогуле вось гэтая праграма пра каштоўныя выкапні на украінскай зямлі, яна ўвогуле немагчыма, перш за ўсё, таму што інфраструктура, якая была, засталася яшчэ з савецкіх часоў і была дабудавана за часы незалежнасці Украіны, яна была амаль што цалкам збураная, і зараз вось гэты шанец аднавіць яе на іншым тэхналагічным узроўні, карыстаючыся амерыканскай тэхналагічнай школай, і я мяркую, што ўвогуле гэта добра. Калі Трамп усё хоча ператварыць у золата і максімальныя выгоды для сябе мець ад такой супрацы, то як ставіцца да заяваў таксама расійскага боку, бо прагучалі і ад Пуціна прапановы гатовасць дазволіць здабываць рэдказемельныя металы ў сябе і на акупаваных тэрыторыях. Як ацэньваеце магчымасць такой здзелкі паміж Пуцінам і Трампам? Я мяркую, што гэта цалкам мажлівае. І тое, што нам дэманстраваў Дональд Трамп вось за крыху больш за месяц сваю кадэнцыю ў Белым доме, сведчыць аб тым, што ён не хоча займаць бакі увогуле ў гэтым канфлікце. Прабачце мне вось за гэтую лексіку, але падаецца, што яму увогуле ўсё роўна, ці то Расія, ці то Украіна. Ён хоча неяк спыніць вайну, таму што увогуле вайна гэта дрэнна. Ён не хоча займацца гэтым палітычным маралізатарствам і вырашаць, хто там дыктатар, хто не. Ён будзе называць ці ўсіх дыктатарамі, ці не. Яму ўсё роўна. Але ж яго цікавіць вось гэтае тэхналагічнае ўцаванне, перш за ўсё, Злучаных Штатаў. Гэта перш за ўсё, усе пагадненні гэта пра амерыканскую ўнутраную эканоміку, а не сусветную. Злучаныя Штаты пры Дональдзе Трампе ўвогуле будуць вось неяк адыходзіць вось ад глобалісцкага падыходу да эканамічных спраў. І калі мы абмяркоўваем вось гэтыя перамовы з Владзімірам Пуцінам, мы ведаем, што за апошнія некалькі тыдняў амерыканскі і расійскі бок абмяркоўвалі шэраг праектаў і не толькі Украіну. І я ўвогуле мяркую, што нейкая супраца
там мусіць быць, таму што пра гэта ўжо неаднаразова казалі, і гэта ўвогуле неяк у логіцы бягучай адміністрацыі Белага дома, калі так можна казаць. Ці можам мы ў такім выпадку казаць пра прагрэс у перамовах аб замірэнні ва ўкраіне, як Расія можа адрэагаваць на пагадненне паміж Трампам і Владзімірам Зеленскім? Вельмі цікавае пытанне, дзякуем. Перш за ўсё, так, гэта пэўная стадыя вось гэтага працэсу замірэння. Падпісанне вось гэтага пагаднення паміж Украінай і Злучанымі Штатамі, яно можа мець розныя наступствы, і, конечно, з пункту гледжання Расіі, але ж перш за ўсё, тут варта падкрэсліць, што это толькі пра эканоміку, альбо вось ты дакумент, які існуе зараз, гэта толькі пра эканоміку, гэта пра ніякія гарантыі бяспекі, вось тое, чаго дамаўляўся Владзімір Зеленскі. І з гэтага боку мы бачым, што нейкага супрацьстаяння вось гэтаму мірнаму плану з расійскаму боку чамусьці увогуле няма. Я мяркую, што гэта неяк не вельмі моцна цікавіць альбо супярэчыць вось планам Расіі. Калі там ідзе гаворка пра нейкіх міратворцаў на тэрыторыі Украіны, альбо там іншыя гарантыі бяспекі праз там НАТО, альбо нейкія еўрапейскія установы, мы бачым вельмі хуткую рэакцыю з боку Крамля. Але ж што тычыцца вось гэтых эканамічных пагадненняў, гэта ўсё выглядае як адначасова Крэмль хоча дамовіцца аб тых же самых умовах з Дональдом Трампам, што і Украіна. Адзіная розніца тут існуе ў тым, што адміністрацыя Владзіміра Зеленскага, яна неяк вось крыху стрымліваецца ад падпісання гэтага дакумента, таму што яны ж все ж таки хочуць вытаргаваць там пэўныя гарантыі бяспекі. Але ж Крэмль, я мяркую, вось хоча тых жа самых умоў, што зараз атрымлівае Украіна у эканамічнай супрацы са Злучанымі Штатамі, якая вось на сённяшні дзень выглядае як таке, што вернецца. Што ж, будзем разам сачыць за тым, як будзе развівацца сітуацыя. Я дзякую за гэтую размову. Калі вам бяспечна і вы яшчэ не паставілі лайк нашай трансляцыі, заклікаю гэта зрабіць проста цяпер. Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале. Перайсці туды можна па спасылцы, калі навесці камеру тэлефона на QR-код на вашых экранах. Не забывайцеся пра захады бяспекі. Таксама запрашаю наведаць нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Агляд жа найцікавейшых матэрыялаў з сацыяльных сетак ужо цяпер у вашай увазе Белсат онлайн. Каго Лукашенко абярэ пераемнікам? Гэткае пытанне нашыя калегі апублікавалі на YouTube-канале Белсат Ньюс. Падставою паразважаць на гэтую тэму сталася заява намесніка прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе транзіту ўлады Артёма Брухана. Паводле палітыка, упершыню ў сістэме Лукашэнкі так яскрава назіраюцца прыкметы транзіту ўлады. Наконт кандыдатуры магчымага пераемніка Лукашэнкі выказаліся больш за 300 падпісаных на наш YouTube-канал. Больш за палову з іх прагаласавалі за Мікалая Лукашэнку. Дмітрыя Крутога бачаць у якасці пераемніка 11% удзельнікаў, а Наталю Качанову 8%. Пры гэтым у каментарах гучалі думкі, што Лукашенка не перадасць улады нікому. Дыверсіфікацыя ў дзеянні. 2000 беларускіх трактароў ужо ў Нігерыі. Відэа асваення айчыннай прадукцыі ў афрыканскай краіне апублікавалі нашыя калегі на YouTube-канале Белсат Нау. Нігерыя атрымала 2000 трактароў і 9027 адзінак сельскагаспадарчай тэхнікі з Беларусі. Там лічаць, што гэтыя трактары дапамогуць паскорыць вытворчасць прадуктаў харчавання ў краіне. Тэхніка будзе размяркоўвацца праз куплю, лізінг і сервісныя цэнтры.
Беларусь – ключавы пастаўшчык трактароў для Нігерыі. Як падняць настрой вашаму гадаванцу? Зладзіць яму рамантычную вячэру ў стылі любімага мультфільму. Менавіта гэта зрабіў амерыканскі блогер для свайго французскага бульдога. Што ў выніку атрымалася, запрашаем паглядзець у акаунце Белсату ў інстаграме. Зімовая казка на знакамітым курорце Грузіі. Батумі засыпала снегам. Зімовая стыхія пануе ў горадзе і агулам на захадзе краіны ўжо некалькі дзён. Праз умовы надвор'я ў Батумі прыпынілася праца школаў і дзіцячых садкоў, спыніліся аўтобусы. А вось для каго такія снежныя гурбы былі ў радасць, пабачце, калі наведаеце старонку Белсату ў Фейсбуку. У сённяшнім выданні гэта ўся інфармацыя. З вами была Юлія Лабанова. Дзякую за ўвагу і да сустрэчы.